Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Я Кира, капитан команды средней школы номер 11 города Жлобина. Давайте познакомимся с удельниками нашей команды. Даша, Артем, Ульяна и София. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску красіць, па-беларуску. Ці верыце вы, што словы кнігаўка і груган – гэта назвы раслін? Колькі складоў у слове вераб'і? Дзень шанавання памяці продкаў увесну называецца? Ярыла ці пярун валадарыў громам і маланкай. Як назавем групу людзей, якія маюць агульнае паходжанне ад аднаго продка і пражываюць на пэўнай тэрыторыі? Працягніце прымаўку «не рабі ліхога» і «не бойся». Купала ці колас, хто аўтар паэмы «Сымон Музыка»? Ці верыце вы, што Юр'я, свята беларускага земляробчага календара, адзначаецца вясной? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску відзець, па-беларуску? Тры удзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я Кира, я набрала большую колькость баллов, и я выбираю категорию «Культура Беларуси». Гулять я буду другой. Я набрала другую колькость баллов, выбираю категорию «Мова» и гуляю 3-й. Мяне зовут Артем, мне засталася катэгорыя гісторыя, гуляю першым. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Артём, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Артём, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый дзень. Вы цудоўна выглядаеце, у вас такі прыгожы касцюм і нават ёсць пагоны на плячах. А што гэта за форма? Я навучаюсь у падаткавым класе, дзе маю углубленае изучэнне матэматыкі і англійскага языка. На пагонах 2 літары, я бачу. Так. На рускай мове НК, налогавы клас. І мы таксама маем факультатыў па падаткавай адукацыі. Зразумела, вы рыхтуецеся да таго, што, магчыма, будзеце працаваць вось у структурах падаткаў, так? Цудоўна. Вы з якога горада? Я з горада Жлобіна. У якой школе ёсць такі падатковы клас? Ці гэта шмат у якіх школах? Гэта адзіная школа, школа номер 11. І гэты клас ёсць магчымасць паступіць, калі вы ідёце ў 10 клас. Ну што ж, поспехаў вам!
у вучобе вашай і, вядома, поспехаў на гэтай пляцоўцы. Кожнаму гульцу, які трапляе на яе, я абавязкова жадаю перамогі. Дзякуй. У 1919 годзе у Смаленску быў падпісаны маніфест часовага рабоча-сялянскага ўрада Беларусі, які абвясціў аб стварэнні БССР. А ў якім месяцы гэта было? Студзень, люты ці снежань? У мяне ёсць думка, што гэта было ў канцы года, таму снежань гэта апошні месяц года, і я думаю, што гэта снежань. Снежань. Я прымаю ваш адказ, Артём. Добра. Маніфест часовага рабоча-сялянскага ўрада Беларусі быў абвешчаны у самым пачатку года 1919-го. Гэта было 1 студзеня. Вы памыліліся, Артём. Нічога страшнага. Вельмі часта так бывае, што гулец памыляецца на першым пытанні, а потым беспамылкова ідзе да самай перамогі, чаго я і вам жадаю. Наступнае пытанне, і памятайце, у вас ёсць падказачка. Беларускаму рублю у гэтым годзе спаўняецца 30. А які прадстаўнік беларускай фауны быў адлюстраваны на купюры вартасцю 50 рублёў? Ну, зубр я аддаю, што ён быў на самай вялікай купюры, таму... Артём, а можа дапамогу сяброў? Давайце дапамогу сяброў. Давайце. Сяброўкі, дапамажыце, калі ласка, з гэтым пытаннем. Артём, ну, дзяўчаты кажуць, што на іх погляд правільны адказ мядзведзь. Быццам бы менавіта ён намаляваны на купюры 50 беларускіх рублёў. Я склонны да гэтага адказу, таму я выбіраю мядзведзь. Добра, я прымаю ваш адказ. І згадваю, што на купюры 25 беларускіх рублёў быў намаляваны лось. На купюры ў 100 беларускіх рублёў быў намаляваны зубр. А вось мядзведзь якраз быў на 50 рублях. Вы малайчына. Дзяўчаты, вялікі дзякуй. Артём, ну а вось зараз такое сапраўднае мужчынскае гістарычнае пытанне. Які з савецкіх самалётаў перыяду Вялікай Айчыннай вайны на экране? І-153, Як-7 ці Іл-2? Я не вельмі добра разбіраюся ў самалётаў перыяду Вялікай Айчыннай вайны, таму гэта будзе мая інтуіцыя. Я зразумела. І чамусьці гэта... Я называю, што гэта варыянт А і 153, таму што і для мяне вельмі беларуская літара, як гэта магчыма сказаць. І я бліжэй да гэтага адказу. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. У пачатковы перыяд Вялікай Айчыннай вайны былі распаўсюджаны савецкія самалёты, якія называлі чайкамі. І гэта І-153. Малайчына. Артём, наступнае пытанне. Як у 16-19 стагоддзях называўся падатак, які плацілі беларускія сяляне за права карыстацца ляснымі угоддзямі землеўласніка? Ялаўшчына, угайная ці жорнавая? Адразу адсяку адвет В, жорнавая. Чаму? Таму што
наколькі я памятаю, жорнал гэта для памолкі зёрн. Так, так. І гэта к лесу не адносіцца, на вашу думку. Так. І засталіся варыянты А і Б. Ялаўшчына і угайная. Угайная... Я бачу слово «гай». Я выбираю ответ Б. Угайная. Гэта канчатковы варыянт, і я яго прымаю. Гай – гэта бярозавы лес. Вы малайчына, угайная правільны адказ. Цудоўна. 5-е пытанне. Якое імя атрымаў вялікі князь Ягайла пасля хрышчэння ў 1386 годзе? Станіслаў, Уладзіслаў ці Аўгуст? Калі ласка, вашы меркаванні. З гісторыі я памятаю толькі Ягайла як Ягайла, і таму гэта тоже пытанне на разважанне. І на здагадку. На здагадку. Гэтыя імёны для мяне незнаёмыя. Знаёмыя, але я бачу як імя для пасля хрышчэння Аўгуста, але я спрачаюся з самім сабою, што гэта падыходзіць імя. Падыходзіць. Аўгуст, на вашу думку, падыходзіць, так? Не зусім. Не зусім, так. Ну, прымярайце іншыя імёны. Станіслаў і Уладзіслаў. Уладзіславам. Улада. Ад слова «улада». Улада. Так, добра, цікавая версія. Давайте глядзець, ці правільная яна. Пасля хрышчэння вялікі князь Ягайла стаў Уладзіславам II. Гэта правільны адказ, і вы малайчына. Малайчына, Артём. Ну што ж, засталося апошняе 6-е пытанне. Назавіце краіну, якую жыхары Беларусі ў сярэднявеччы называлі Вугоршчынай. Францыя, Італія ці Венгрыя? Вугоршчына. Чулі вы такую назву? Не, не чуў. Але таксама калі глядзець на ўсё слова Вугоршчына, Венгрыя. Венгрыя. Яна недалёка зараз знаходзіцца ад нашай краіны. Венгрыя. Добра, мне прымаць адказ? Я прымаю ваш адказ. Жыхары Беларусі у сярэднявеччы Вугоршчынай называлі не Францыю і не Італію. Гэта была Венгрыя. Вы малайчына. Артём, гэта цудоўная гульня. У вас 50 балаў, вы малайчына. Дзякуй. Але можна зрабіць яшчэ больш. Мая прапанова такая. Згаджайцеся на наступнае пытанне. Вы можаце паставіць любую суму, якая адпавядае вашым балам. У вас іх 50. І калі адкажаце правільна на пытанне, то вы павялічыце сваю суму на колькасць гэтых балаў. Я прымаю гэта пытанне. Цудоўна. А якую колькасць балаў ставіце на кон? Я стаўлю большую частку, 30 балаў. Цудоўна. 30 балаў Артём ставіць на кон і атрымлівае пытанне па мове. Увага! Патлумачце адным словам сэнс фразеалагізма «бяры не хачу». Одно слово. Одно слово. Думайце, разважайце, я вас не прыспешваю. Бяры не хачу, гэта калі шмат чагосьці, і кожны
мае магчымасць узяць стойкі, сколькі ён хоча ці сколькі яму патрэбна. І засталася толькі Назваць гэтае слова. назваць одно слово. Я выбираю слово «шмат». Артём, гэта цудоўна. Правільны адказ. 80 балаў у вас. Вы рады? Да. Давайте разом попляскаем у далоні. Вы малайчына. Дзякуй вам за ваши веды, за вашу смеласць. Поспеха вам на далейшым вашым жыццёвым шляху. Малайчына. Дзякуй. Кіра, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый день. Ну, адразу хочу пажадаць толькі поспехаў, толькі перамогі на гэтай пляцоўцы. І гавару я гэтыя словы кожнаму гульцу, які трапляе на гэтую пляцоўку. Кіра, раскажыце, калі ласка, чаму вы выбралі навучанне менавіта ў падатковым класе? Падатковы клас – гэта клас з англійскім і матэматычным уклонам. А я вельмі люблю англійскую мову, поэтому вырашыла изучать ее, вывучаць на высокім узроўні. Кіра, вы зарабілі найбольшую колькасць балаў у папярэдняй гульні. Выбралі катэгорыю «Культура». Да. Першае пытанне. Гэтую беларускую сядзібу называюць даведнікам па гісторыі архітэктурных стыляў у інтэр'еры. Назавіце яе. Палац Пуслоўскіх у Косава, палац Козел-Паклеўскіх у Чырвоным беразе ці палац Горватаў у Нароўлі. Давайте поразважаем. З усіх палацаў у Беларусі, калі чэсна, я ведаю толькі палац Козел-Паклеўскіх у Чырвоным беразе. Поэтому я думаю, што гэта ён. То есть адказ Б. Я думаю, так. А чаму вы ведаеце добра менавіта гэты палац? Я была там і неаднойчы видела гэтую сядзібу, і калі успамінаць, я думаю, што гэта яна. Дзякуй, дзякуй, Кіра. Ну што ж, гэтая беларуская сядзіба не проста так называецца даведнікам па гісторыі архітэктурных стыляў, таму што пры яе будаўніцтве былі выкарыстаны элементы больш як 10 архітэктурных стыляў: гатычнага, раманскага, ракако, маньерызму, барока, класіцызму і іншых. І гэта палац Козел-Паклеўскіх у Чырвоным беразе. Малайчына. Наступнае пытанне. Хто з гэтых знакамітых асоб лічыцца заснавальнікам літаратуры падарожжаў у Вялікім княстве літоўскім? Варыянты. Міхаіл Казімір Радзівіл Рыбанька, Мікалай Крыштаф Радзівіл Сіротка ці Крыштаф Мікалай Радзівіл Пярун? Я не ведаю, хто з гэтых людзей быў заснавальнікам, поэтому я хочу спытаць у сваіх сяброў. Калі ласка, дапамажыце мне адказаць на гэта пытанне. Кіра, атрымалі мы адказ вашых сяброў. На іх думку, правільны варыянт А. Міхаіл Казімір Радзівіл Рыбанька. А што скажаце вы? Я давяраю сябрам, поэтому адказваю А. Дзякуй. Дзякуй, Кіра. Я прымаю ваш адказ. Заснавальнікам літаратуры падарожжаў у Вялікім княстве літоўскім лічыцца Міхаіл Казімір Радзівіл Рыбанька, які ў 1601 годзе выпусціў свой дзённік падарожжа «Перагрынацыя або паломніцтва ў святую зямлю». Дзякуй вам за правільны адказ. Дзякуй сябрам, што падказалі правільна. Кіра, наступнае пытанне.
Карціна Валянціна Волкова «Мінск, 3 ліпеня 1944 года» з 2006 года захоўваецца ў пастаяннай экспазіцыі Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі. Колькі гадоў спатрэбілася аўтару на яе стварэнне? Варыянты 5, 10 ці 1 год. Ну, я думаю, што за 1 год такое намаляваць вельмі цяжка або немагчыма, поэтому вариант В, я думаю, нет. Либо 5, либо 10. Ну, а 10 будто бы уже вельмі много. Карціна прыгожая, вельмі вялікая, але будто бы многовато. Поэтому я склоняюся да варыянту А 5 гадоў. Гэта ваш адказ? Адказ, да. Добра, я прымаю ваш адказ. Вось як вы думаеце, якога памеру гэтая карціна? Ну, яна захоўваецца ў экспазіцыі. Пастаянны музей. Я думаю, яна вялікая будзе вельмі. Ну, гэта 5 метраў на 2 метры 70 сантыметраў. Уяўляеце сабе, якая карціна? Вось карціну гэтым памерам Валянцін Волкаў ствараў з 1946 па 1955 год. Амаль 10 гадоў. Вы памыліліся, Кіра. Шкада, але цяпер вы гэта ведаеце. Ідзем далей. У якую пару года адзначаецца народнае свята русальны тыдзень? Вясна, восень ці лета? Пытанне кароткае. І адказ кароткі? І адказ кароткі. В, лета. Лета. А чаму? Адкуль такія веды? Ці гэта інтуіцыя? Гэта інтуіцыя, таму што яшчэ не было варыянта В ні разу. Я яго прымаю, Кіра. Нашы продкі верылі, што праз 8 тыдняў пасля Вялікдня, калі пачынае красаваць жыта, трэба асабліва сцерагчыся русалак. Русальны тыдзень адзначаецца летам. Вы малайчына. Вялікдзень вясною, 8 тыдняў, і там гэта розныя тыдні бываюць, але абавязкова улетку. Наступнае 5-е пытанне. Ноты фрагмента паланеза Міхала Клеафаса Агінскага «Развітанне з радзімай» намаляваны на адной з сучасных беларускіх банкнот. А якой вартасці гэтая банкнота? 100 рублёў, 50 рублёў ці 10 рублёў? Ну, больш чамусьці я склоняюсь да адказу Б, 50 рублёў. Я так лічу інтуіцыйна. Таму што на 10 рублях, по-моему, нема такога. Ну, 100 рублёў, ну, кажется, тоже нема. Я лічу так. Мой адказ Б, 50 рублёў. 50 рублёў. Ну, добра, Кіра, я прымаю ваш адказ. Мелодыя на грашах. Вядомы паланез Міхала Клеафаса Агінскага «Развітанне з радзімай» на купюры вартасцю сапраўды не 10 рублёў. І не 100, гэта 50 рублёў. Малайчынка. І яшчэ одно пытанне. Яно апошняе з 6. Сумленне і розум і гонар уладна загадваюць кніжніку. Як са званіцы біў сваё звонкае слова, узбройвай народы супраць разбою. А хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі?
варыянты: Францішак Багушевіч, Паўлюк Трус ці Мікола Гусоўскі. Так, я не ведаю толькі Труса. Францішка Багушевіча і Гусоўскага я ведаю. Мы недавно вывучалі на беларускай літаратуры пра філаматаў, філарэтаў. І насколькі я помню, там было імя Францішка Багушевіча. А тут ёсць строкі: «Узброівай народы супраць разбою». Чамусьці я хачу звязаць гэта з Францішкам Багушевічам. Я прымаю ваш адказ. Кіра, гэта словы сапраўды не Паўлюка Труса. Гэта словы з твора «Песня пра зубра» Міколы Гусоўскага. Прабачце. Нічога. Вы памыліліся. 40 балаў у вас. 40 балаў. Гэта шмат. Але гэта менш, чым у Артёма. Дзіўна, але вы можаце стаць на одну прыступачку з ім, калі возьмеце дадатковае пытанне і адкажаце на яго. Але пры ўмове, калі пойдзеце ва-банк. Калі я гэтага не зраблю, мне не мае шанса выйграць. Поэтому я іду ва-банк. Стаўлю ўсё. 40 балаў. Цудоўна, Кіра. 40 балаў Кіра ставіць на кон і атрымлівае пытанне. Беларускае грамадства заўсёды было талерантным. Таму ў нашай краіне пражываюць прадстаўнікі розных народаў і канфесій. А як называюцца культавыя пабудовы беларускіх татараў? Ну, не царква, не касцёл, не мечеть, я лічу. Мабыць, мячэць. Гэта ваш адказ. Гэта мой адказ. Дзякуй, я яго прымаю. Татарскае насельніцтва мела права будаваць свае культавыя пабудовы, першыя з якіх з'явіліся ў Беларусі ў 15 стагоддзі. І гэта былі мячэці. Малайчына! Кіра, я вас віншую. Пакуль 80 балаў у вас, 80 балаў у Артёма. Паглядзім, колькі ж балаў заробіць Сафія. Цяпер мы будзем чакаць яе. Ну а вы, малайчынка, я вас яшчэ раз віншую. Дзякую. Сафія, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Дзякуй, я таксама вас вітаю. Сафія, раскажыце, калі ласка, крышачку пра сябе. А вось чым вы любіце займацца ў вольны час? У вольны час я люблю займацца спартыўна-бальнымі танцамі, а таксама люблю вязаць кручком. Так, цікавыя заняткі. А вось спартыўна-бальныя танцы ў вашым жыцці як даўно з'явіліся? Амаль з 9 гадоў. З 9 гадоў вы займаецеся? Так. Сур'ёзна, гэта калектыў пэўны? Калектыў, да. Падабаецца вам? Вельмі падабаецца. Цудоўна. І першае пытанне. Якое з напісаных слоў адпавядае арфаграфічнай норме? Агенцтва, агенства ці агентства? Так, гэта ад слова агент, заканчваецца на літару Т. Таксама мы вучылі правіла з суфіксам СТ-ЦТ. І патрэбна глядзець на канчатковую літару.
Літера Т звичайно пераходзіць у С. Так, агенцтва. Але мне не падабаецца. Можа, гэта некае выключэнне. І... Ну, давайте паспрабуем А. Першы варыянт Да. агенцтва. Я прымаю адказ. Ну, добра. Добра, Сафія, агенцтва на вашу думку. І гэта правільны адказ. Малайчынка. Які з варыянтаў напісання словазлучэння з'яўляецца правільным? Выпіць паўвядра разам, выпіць паўвядра праз дэфіс ці выпіць паў асобна вядра. Калі ласка. Першае, што вось мне здаецца правільны варыянт, гэта А. Бо таксама успамінаецца некае правіла. Яно вядра слова пачынаецца не з галоснай, таксама не з вялікай літары, таму давайте паспрабуем А. Ну, гэта... Сапраўды так, малайчына. Ну што ж, паглядзім, як Сафія разбіраецца у правілах пастаноўкі націску. У якім з гэтых слоў націск падае на другі склад? Вы паспрабуйце самі прамовіць і здагадацца. Здаецца, я адразу магу даць правільны адказ, но прачытаю. Дасыта, збажына і выпадак. Другі склад, варыянт А. Я прымаю ваш адказ, Сафія. Калі разглядаць гэтыя словы, то можна з упэўненасцю сказаць, што на другі склад націск падае ў слове «дасыта». Малайчына! Сама задаволена. Да. Правда? А што азначае фразеалагізм «валяць Ваньку»? Біцца, ашукваць ці дурыцца? Ну, мне здаецца, ўсё-такі дурыцца, бо, ну, валяць Ваньку. Ванька ў ўсіх казках вобраз, непрыгожае слова, але дурачок. Вот вось такі. Пагэтаму мне здаецца, што ўсё-такі дурыцца. Валяць Ваньку. Можа, біцца? Ваньку ж валяюць. Да, здаецца, не. Не. А ашукваць? Разгледзьце гэты варыянт. Не. Мне ўсё-такі здаецца варыянт В – дурыцца. Дурыцца. Ну, мне нічога не застаецца, як прыняць адказ у гэтай упэўненай дзяўчыны. Фразеалагізм «валяць Ваньку» абазначае дурыцца. Малайчына! Вельмі хутка мы ідзем. Наступнае пытанне, магчыма, яно паставіць у тупік Сафію. Які з прапанаваных слоўнікаў раскажа нам аб паходжанні патрэбнага слова? Паходжанні этнаграфічны, тлумачальны ці этымалагічны? Так, ну, адразу Б нет. Тлумачальны, бо гэта сэнс слова, не паходжанне. Этнаграфічны, вот ад слова этнос. Што же яно? Этымалагічны, вось, здаецца, слова лагічны, але, здаецца, мне патрэбна дапамога маіх сяброў. Паважаныя сябры, дапамажыце мне, калі ласка. Доўга думалі сябры. І, як вы бачыце, прапаноўваюць варыянт В. Кажуць, што менавіта этымалагічны слоўнік раскажа нам аб паходжанні патрэбнага слова. А што скажаце вы? Я давяраю сваім сябрам, выбіраю варыянт В. Этымалагічны. Так. Я прымаю ваш адказ. Ну, тлумачальны вы адразу не разглядалі, таму што самі сказалі, што тлумачэнне – гэта сэнс слова, а у нас паходжанне патрэбнага слова.
Ну, вось цяпер я вам скажу, што этнаграфія вывучае культуру і побыт народа, а этымалогія – навука аб паходжанні слоў. Малайчынка. Вялікі дзякуй сябрам. Засталося толькі адно пытанне. Адкажа на яго Сафія ці не? Дапамогі ўжо няма. Ну што ж, Сафія, якое з прапанаваных слоў не абазначае птушку? Пухір, крумкач, груган. Так, крумкач – гэта птушка. Я гэта ведаю, здаецца. Груган. Таксама мне здаецца, што гэта птушка. Пухір. Вось мне чамусьці здаецца, што гэта нейкі элемент адзення. Але пухір, пух у птушак таксама ёсць. 3, 2, 1. Сафія, якое слова не абазначае птушку? Пухір. Я прымаю ваш адказ. Ёсць у беларускай мове словы, якія абазначаюць птушку, яе мы называем воранам. Гэта крумкач і груган, гэта сінонімы. А пухір, вядома, гэта не птушка. Малайчына, Сафія. Вы беспамылкова прайшлі гэтае выпрабаванне. У вас 60 балаў. Але у вашых сяброў па 80. Значна болей. У вас пакуль 60. І вы можаце іх дагнаць. Хочаце? Хачу. Адкажаце на пытанне? Атрымаеце балы? Не адкажаце? Прабачце? Давайте я адкажу і ставлю 30 балаў. Цудоўна. Гатовы? Так. Назавіце сапраўднае імя і прозвішча грамадскага дзеяча, паэткі, пісьменніцы, цёткі. Я адразу адкажу, бо я ведаю. Гэта Алаіза Пашкевіч. Малайчынка. Гэтыя апладысменты вам, Сафія. І вы сёння пераможца. Я вас віншую шчыра. Дзякуй. Мне вельмі падабаецца, што ёсць такая праграма, якая вядзецца на беларускай мове, што надае яшчэ большасць эмоцый, радасці. Дзякуй вялікі. Я вас віншую яшчэ раз, Сафія. Дзякуй. Нашы фіналісты атрымалі моцнае ўражанне. Ну а гэты слоўнік сёння я з задавальненнем перадаю Сафіі. Сафія, калі ласка, трымайце. Я яшчэ раз вас віншую. Вялікі дзякуй. Таксама вялікі дзякуй арганізатарам гэтай праграмы. Я лічу, што яна вельмі карысная для гледачоў, бо яны пашыраюць свае веды ў розных сферах жыцця. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.